Упершыню за 2 гады фактычна з'явілася інфармацыя пра тое, што Віктор Бабарыка жывы. Гэта добрая навіна, бо розныя чуткі хадзілі, што ён у шпіталі ляжаў, і са здароўем былі вялікія праблемы. Ну вось цяпер мы бачым, што ён жывы, наколькі здаровы, не вельмі вядома. Я думаю, што вось з'яўленне Віктора Бабарыкі, як і з'яўленне на публічнай прасторы Марыі Калеснікавай нейкі час таму, калі паказалі, як яна сустракалася з бацькам. Гэта ўсё ў рамках той кампаніі, якая ладзіцца апошнія паўгады ў Беларусі. Маю на ўвазе вось гэтыя памілаванні палітвязняў, якія датычацца недзе больш за 200 чалавек выйшлі на волю па памілаванню. Ну і вось з'яўленне гэтых знакавых асобаў на экране сведчыць пра што? Што ўлады даюць нейкі сігнал, каму і навошта. Думаю, што першы адресат – гэта ўнутраная аўдыторыя, беларускае грамадства. Напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў улады хочуць прадэманстраваць нейкі такі паказны імітацыйны гуманізм. Чаму паказны і імітацыйны? Таму што адначасова адбываюцца новыя рэпрэсіі, новых людзей садзяцца краты, новыя палізняволеныя яшчэ ў большай колькасці, чым выйшлі. Ось. Ну, але рэпрэсіі – гэта з'ява ўжо звыклая цягам 4 гадоў, а вось вызваленне і гэта некая з'ява новая. Ось таму адресат першы – гэта ўнутраная аўдыторыя, паказаць, што ўлады не такія жорсткія, што гатовы да нейкіх гуманных крокаў. Ну, а другі адресат – гэта захад, гэта спроба нейкім чынам разам з прэзідэнцкай выбарчай кампаніяй легітымізавацца ў вачах заходніх палітыкаў і заходніх інстытуцый. Ну, па-першае, сама па сабе легалізацыя, легітымізацыя важная рэч, бо псіхалагічна некамфортна для Лукашэнка, калі яго не прызнаюць на захадзе. Ну і другі момант – гэта напярэдадні магчымых перамоваў па замірэнню ва ўкраіне, у якіх Лукашенко хацеў бы неяк удзельнічаць. Ён хоча удзельнічаць у некім такім легальным статусе. Ось. Ну і адсюль вось такія сігналы, якія робяцца. І вось з'яўленне Віктора Бабарыкі на экранах, на інфармацыйным экране – гэта якраз яшчэ адзін крок у гэтым кірунку. Мае да ведама, чуе, але пакуль ніяк не рэагуе. Лічыць, што гэта мала, каб пачаць нейкі сур'ёзны дыялог, патрэбныя іншыя крокі, на якія сёння беларускі рэжым не гатовы. І не толькі ў плане палітвязняў, але і ў плане стаўлення да падтрымкі Расіі ў вайне супраць Украіны. Захад чакае, што Беларусь адмовіцца ад падтрымкі Расіі ў гэтай вайне, адмовіцца ад падтрымкі ваенна-прамысловага комплексу Расіі, падтрымкі ваеннай, бо, скажам, вось размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі ядзернай зброі, планы па размяшчэнні ракет «Арэшнік», ўсё гэта, зразумела, ёсць уплыў Расіі, павелічэнне кантролю Расіі над Беларусю. Ну, зразумела, што ў такіх умовах казаць пра нейкі сур'ёзны дыялог, ну, наўрад ці гэта рэальна.